У кожнай жывёлы павінен быць дом. Так лічаць прадстаўніцы валанцёрскай ініцыятывы «Твары дабро», якая ўжо на працягу года існуе ў нашым горадзе. Пра тое, з якімі цяжкасцямі сутыкаюцца абаронцы жывёл і як дапамагчы ініцыятыве, глядзіце ў матэрыяле нашых карэспандэнтаў. Дапамагчы ці не? Гэта пытанне ніколі не задавалі сабе гераіні нашага сюжэту. Каля года таму яны стварылі групу ў соцсетках, якую назвалі проста, але з вялікім сэнсавым пасылам «Твары дабро». Когда создалась группа, поэтапно получается как? В группе стали люди обращаться с просьбами помочь. Кто-то нашел животное, кто-то случайно увидел, кто-то неравнодушно прошел возле котенка. То есть все пишут, обращаются, мы пытаемся по своей возможности, конечно, помогать, как говорится, каждому животному. Значит, была ситуация, когда на дороге подобрали сбитую собаку, значит, вот благодаря там девушке Юле и потом нашей группе удалось прооперировать собаку и в дальнейшем восстановить ее и пристроить в семью. Но это, можно сказать, такая наша первая как бы совместная работа группы. Жанчыны праходзяць разам з падабранымі жывёламі ўсе этапы сацыялізацыі. Адкормліваюць, займаюцца ў выпадку неабходнасці лячэннем, шукаюць дом на ператрымку і ў канчатковым выніку знаходзяць пастаянных гаспадароў для катоў і сабак. Я очень рада, когда животные пристраиваются в хорошие руки. Как бы я получаю от этого удовлетворение, когда пишут слова благодарности, спасибо. Ну, когда присылают фотографии, что животные в хороших руках, а так, конечно, судьба у всех бездомных животных была бы печальная. Ёсць у гэтай бочцы мёду і лыжка дзёгцю. Многія, гледзячы на нястомную, але досыць паспяховую дзейнасць валанцёраў, пачалі злоўжываць іх дабрынёй. Падкідваюць жывёл да дома і працы, тэлефануюць і пішуць шматлікія паведамленні з просьбай аб дапамозе, самі пры гэтым застаючыся абыякавымі. Сложностей, конечно, много. Это нехватка просто личного времени, потому что должно быть свободное времени. Его просто не хватает, потому что есть семья, есть работа, и как бы не хватает свободных рук. Нам бы не помешала бы какая-то передержка для котов, для собак, для щенков. То есть мы живем в квартирах, и у нас, конечно, мы взять всю эту ораву животных к себе не можем. Поэтому находим возможности, но их находить все сложнее и сложнее. Але ёсць і іншыя людзі, тыя, хто сярод ночы выходзіць шукаць кімсьці заўважанага кацяняці, згаджаецца ўзяць на ператрымку хворага сабаку, аказвае матэрыяльную дапамогу. Інні Тацяне дапамагае невялікі, але актыўны круг валанцёраў. Сярод іх прадстаўніца моладзі нашага горада Крысціна Вінклер. В Вайбере в группе ветаптеки «Аптивет» состояла и увидела приглашение вступить в группу «Твори добро». Вступила туда, посмотрела, чем они занимаются, и подумала для себя, а чем я могу помочь. Тады Крысціна літаральна адразу ўзяла на ператрымку некалькі шчанюкоў і зразумела, што больш не зможа не дапамагаць. Цяпер у дзяўчыны ў чаканні пастаяннага дому знаходзяцца дзве сабакі Джына і Дружок, а таксама трое падкідышаў: кот Фёдор, кошкі Марго і Любава. С едой и кормом для животных помогают. Покормить их два раза в день — это совершенно никакого труда не составляет. Сложность бывает только с собачками в том, что они лают. И этим приносят неудобства, они лают в любое время суток, могут и ночью. Мне порой дико неудобно перед своими соседями. Многія жывёлы, якія трапляюць да дзяўчыны, з-за раней жорсткага звароту маюць шэраг не толькі фізічных, але і псіхалагічных праблем. Некоторые животные попадают ко мне, будучи немного диковатыми, которые боятся людей, боятся доверять. Их приходится социализировать, научить снова верить людям и в людей. Ну, все со временем получается. Падключыліся да важнай ініцыятывы і работнікі ветаптэкі «Аптывіт», якая нядаўна адкрылася ў нашым горадзе. Тут бяздомныя жывёлы атрымліваюць бясплатную медычную кансультацыю. Акрамя таго, дапамагчы катам і сабакам можна, пакінуўшы корм у спецыяльна ўстаноўленую для гэтага скрынку. Сразу же после открытия мы поставили коробку. Благотворительная акция называлась «Твори добро на Рождество». И люди приходили и такие вот подарочки для бездомных животных в виде корма, ну, как бы средств от блох ложили в эту коробку. И мы передавали волонтерам группы «Твори добро». Есть у нас постоянные клиенты, которые приходят покупать своим питомцев и обязательно в коробочку что-нибудь для бездомных. То есть каждый день кто-нибудь что-то жертвует. Просто мало еще знает и про нас, и про такую благотворительную акцию, и вообще про волонтерскую группу, что она есть. Поэтому, ну, я думаю, что со временем больше людей будет знать об этом и помогать. Наяўнасць бяздомных жывёл — адна з найбольш актуальных праблем за свету. І знайсці гуманную форму вырашэння гэтай праблемы — задача кожнага жыхара як нашага горада, так і ўсёй планеты ў цэлым. Проблема бездомных животных стоит на данный момент очень остро. И я надеюсь, что все наши хвостики найдут своих настоящих хозяев и новый дом. Калі вы лічыце сябе неабыякавым і гуманным чалавекам, далучайцеся да групы «Твары дабро» ва ўсіх сацыяльных сетках і зрабіце свой уклад у гэту безумоўна важную агульную справу.